дзяўчынкі і хлопчыкі. Ну, ідзе Лесік. Колькі можна яго чакаць? Кась, набярыся цярпення. Хутка прыйдзе. Ён жа абяцаў. Так, абяцаў. І канцэрт абяцаў, а вось няма. Hello! А вось і я. Не бачу вашых рук. Я ж гаварыў. Прывітанне, Лесік. О, з'явіўся, не запыліўся. А навошта табе нашы рукі? Ну, просто так усе знакамітыя спевакі гавораць. А ты, значыць, ужо знакаміты. Не, але пасля сённяшняга выступлення абавязкова стану. Вось як? Ну дык пачынай хутчэй. Усе гатовыя? Усе. Усе. Кампазіцыя ў стылі матэматычны рок. Матэматычны? Першы раз чую. Я яго сам придумаў. Вось, паслухайце. 3 на 4 12. 9 у 5 45. 3 на 3 9. 7 на 7 49. Вучым таблицу, мы вучым таблицу, каб чэмпіёнамі стаць. Класна! Дык так можна ўсю табліцу множання запомніць. У тым і сэнс. Спяваеш і завучваеш. Лесік, як ты да гэтага дадумаўся? Просто я хацеў дапамагчы нашым гледачам. Вам, дзяўчынкі і хлопчыкі. Толькі яшчэ не ўсё дасачыняў. Не хвалюйся, мы ў цябе верым. Пастарайся, і ўсё атрымаецца. Ну, што там яшчэ? 6 на 4. Ля-ля-ля. 8 на 7. Ля-ля-ля. Не, не зараз. Мне перапынак патрэбны, стаміўся я. А, ну так адпачні, мультик паглядзі. З задавальненнем. Сябры, і вы разом з намі. Адпачыў. Тады давай прыдумвай далей свой матэматычны рок. Ага, думаеш, гэта так проста? Трэба сабрацца з думкамі, дачакацца лірычнага настрою. І я з Лесікам згодны. Спяшацца не трэба. Да таго ж нам абавязкова трэба падвесці вынікі конкурсу. Сапраўды, гледачы чакаюць. А, ну добра. А якое заданне было? Зараз нагадаем. Ну давай, Лесік, давай. Сябры, з якога дрэва гэты ліст? О, няпростае заданне. Але нашы гледачы з ім цудоўна справіліся. Усе здагадаліся, што гэта дубовы лісток. Ого, якія малайцы! А малюначкі даслалі? Вядома, і ўсе проста цудоўныя. Давайце іх паглядзім. Давайте, вельмі хочацца паглядзець на іх. Вось які прыгожы дубок намаляваў флідзер Антон з Бабруйска. Так, а на ім жалудкі. І вожык спяшаецца да дуба. А шырокая Віялета з вёскі Савічы намалявала вось такі малюнак. А, Глядзіце, ля дубка домік і сцяжынка бяжыць. прыгожа. А гэта чый малюнак? Паліны і Веры Заяц з горада Барысава. Вельмі маляўнічы дубок, праўда? Так. А вось які незвычайны малюнак даслалі нам браты Кірыл і Міраслаў Кур'яновічы з Мінска. Ой, якія жалудкі сімпатычныя. І Соніка на галінцы усміхаецца. Малайцы, хлопчыкі. А гэта пісьмо ад струняўскага Вані з Пінска. Удала атрымаўся ў яго дубовы лісток, праўда? Так. А паглядзіце, які маляваны адказ даслала нам сазанёнак Даша з горада Барысава. Ой, з дупла вавёрачка вызірае. Грыбкоў цэлую нізку назапасіла. Добра ты прыдумала, Даша. А яшчэ мы атрымалі малюнак ад Васіленка Лёні. Вось ён.
туп у яго магутны і сур'ёзна атрымаўся. Ага. Базюк Ліза з горада Астравец Гродзенскай вобласці таксама пастаралася. Покажи. Ой, і ў яе дубку вавёрачка жыве. Столькі малюнкаў і ўсе шэдэўры. Каму аддаць перамогу? Цяжка было вырашыць. Мы доўга думалі і выбралі 3 прызёраў. І першы лешчанок Альбіна з гарадскога пасёлка Карма Гомельскай вобласці. Глядзіце, які казачны зімовы дубок у яе атрымаўся. І праўда, на ім совы пасяліліся. Проста неверагодная прыгажосць. Малайчына, Альбіна, чакае ад нас падарунак. Другі наш прызёр – бурая Настя з вёскі Жорнаўка Бярэзінскага раёна. Вось яе малюнак. Вельмі добра ў цябе атрымалася, Настя. Табе таксама падаруначак ад нас належыць. І трэцяя наша пераможца – Андрушкевіч Даша з горада Гродна. Яна даслала нам ажно 6 малюнкаў. І адзін з іх адказ на нашы пытання. Глядзіце, як добра атрымалася. Сапраўды, а колькі Дашы гадоў? Усяго толькі 6, а яна ўжо так малюе. Неверагодна! Мы хочам і астатнія яе малюначкі паглядзець. Калі ласка. Ты сапраўдны талент. Чакай ад нас падаруначак таксама. Мы віншуем нашых прызёраў з перамогай. А ўсім астатнім раім не сумуйце. Вам абавязкова пашанцуе ў наступны раз. І для вас, сябры, мультфільм. Падумаеш, лепей вось так паспрабуй. Ого! Вось дык, ну а як гэта ты робіш? Я вось толькі так магу. Ой, а што гэта вы робіце? Дэманструем свае звышздольнасці. Да ну! Глядзі, як я магу. Глупства. Лепей вось так паспрабуй. Ну, чаго ты стаіш слабо? А на што гэта? Ды проста так, для прыкола. Ага. Ну ўжо не, дзякую. Па статыстыцы 40% няшчасных выпадкаў пачынаюцца са слоў «глядзі, як я магу». Астатнія 60 – глупства, ты лепей так паспрабуй. Ты гэта спецыяльна гаворыш, каб нам настрой сапсаваць. Ды не, калі хочаце, весяліцеся далей. Я пагляджу, і калі што, хуткую дапамогу выклічу. Ведаеш, Лесік, нам нешта расхацелася. Так, усё, знік настрой. Ну не крыўдуйце, лепей паглядзіце, што з такімі жартаўнікамі можа здарыцца. Ай! Ой, жах які! О, гэта ж небяспечна! Ой-ой, ой-ой, а як гэта ён? Ну што, бачылі? Ага. Так, павучальна. І які вывад вы з гэтага зрабілі? Што перш чым хваліцца, трэба доўга трэніравацца. Ваня, давай, толькі вельмі асцярожна. Не зусім тое, што я меў на ўвазе. Што ж рабіць? Сябры, мы іх папярэдзілі, што лепей не рызыкаваць, але яны не слухаюць. Нам з вамі застаецца адно – мульцік паглядзець. І мы хочам. А як жа трэніроўкі? Пачакаюць. Добры мульцік. Ага, і нам спадабаўся, праўда, Ваня? Вельмі.
Шкада толькі, што наш добраранак падышоў да завяршэння. Засталося развітацца з гледачамі і па справах. Я ў школу. А я пасля заняткаў да сяброўкі пайду. Яе новую ляльку паглядзець. А я буду далей свой матэматычны рок сачыняць. Не забудзьце толькі потым нам яго праспяваць. Так, нам жа цікава. Добра, не забудуся. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку!